Адданасць мірнаму урэгуляванню. Лукашенко абяцае не адпраўляць беларускае войска на вайну. Каледж замест універсітэту. Улады агітуюць школьнікаў выбраць спецыяльную адукацыю замест вышэйшай. Тэлефоннае махлярства. Пяцікласніца аддала сямейнае ашчаджэнне ў рукі злачынцаў. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Александр Лукашенко пасля трохдзённага перапынку з'явіўся на публіцы. Сустрэўся з Віктарам Лукашэнкам і наведаў цырымонію ушанавання выпускнікоў вайсковых ВНУ і найвышэйшага афіцэрскага складу. У выступе ён не абмінуў тэмы вайны Расіі супраць Украіны. Запэўніў у прыхільнасці да мірнага ўрэгулявання і паабяцаў, што беларускіх вайскоўцаў на вайну не адправяць. Згадаў Лукашенко і пра ядравую зброю ды арэшнік і падкрэсліў, што гэтыя сродкі не прызначаныя для пагрозаў іншым дзяржавам. Валера Руселік. Нібы імкнучыся наверстаць сваю адсутнасць на афіцыйным дні незалежнасці, дарэчы, упершыню за амаль 30 гадоў, свой працоўны тыдзень Лукашенко пачаў сёння ударна. Спачатку прыняў Лукашэнку, старэйшага сына Віктара, які займае пасаду прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Что у нас на внешнем треке получается, кто там нас не признают до сих пор, кто признал и так далее. А затым раздаў узнагароды выпускнікам вышэйшых вайсковых установаў і афіцэрам. Разам з генеральскімі чынамі не менш шчодра сыпаў абразамі і пагрозамі у бок ворагаў па ўсім перыметры, акрамя ўсходняй мяжы. Главный очаг напряженности в регионе – конфликт в Украине. Партия войны всеми силами стремится к затягиванию этого вооруженного противостояния. Международная партия войны. Серьезным фактором стратегического сдерживания, способным остудить самые горячие головы, стало размещение в Беларуси подвижного ракетного комплекса «Орешник» и тактического ядерного оружия. Ці варта Захаду сур'ёзна прыслухоўвацца да гэтых заяваў? Звычайная антизаходная рыторыка, якая, калі казаць і пасля пачатку вайны ў 22-м годзе, заўсёды стабільная, і калі казаць больш шырэй, яго она па вялікім рахунку не мяняецца там з 95-го года. Трэба заўсёды лягнуць Захад, сказаць, што Захад не паважае суверэнітэт Беларусі, не паважае саюз Беларусі з Расіяй і гэтак далей. А вось што сапраўды заслугоўвае ўвагі, заўважае Цыганку, дык гэта падкрэслена пацыфісцкае абяцанне Лукашэнкі вайскоўцам. Еще раз подчеркиваю, уважаемые товарищи, никто вас в эту бойню посылать не будет. Война нам не нужна. Это плохо, что война идет в Украине. Мы сторонники мирного разрешения вопросов. Самому Лукашенко война не патрэбная, актыўнае ўключэнне Беларусі ў вайну не патрэбна. Ён разумее, што гэта для яго палітычная смерць. Ён разумее і будзе адбівацца і пераконваць Пуціна, што гэта не трэба да апошняга. І менавіта таму Лукашенко і ездзіў да свайго кітайскага калегі, каб атрымаць ад яго своеасаблівы ахоўны ліст, тлумачыць эксперт. І дадае, калі ж у Крамлі ўсё-ткі пастановяць пайсці на эскалацыю, выкарыстаўшы Беларусь, то ніякія словы падтрымання ад таварыша Сі не ўратуюць ад вайны ані Лукашэнку, ані Беларусь. Валер Руселік, Белсат. У Киеве на 7 ліпеня абвясцілі дзень жалобы ў памяць пра ахвяр масаванай расійскай атакі, што адбылася сёння ноччу. У выніку удару, пад які трапілі шматпавярховыя жылыя дамы, загінулі як найменей 15 асобаў. Больш за паўсотні пацярпелых, у тым ліку 5 дзяцей. Я думала, все. Сейчас, не дай бог, еще раз повторно прилетит. Там уже у нас просто вот тут голые стены были, и некуда было спрятаться. Ну, вот. И все, у нас потом стояли у них в квартире, и за нами спасатели поднялись и спустились. Заявы Путина – это еще целью. Заявы Путіна, што ягонаю цэлю ёсць вайсковыя аб'екты ды вайскоўцы, мы бачым зруйнаванне жылых будынкаў нашага гораду, вялікую колькасць загінулых. На жаль, вялікая колькасць жанчын, дзяцей, людзей сталага ўзросту. І іншымі словамі, інакш як генацыдам, гэта нельга назваць.
Пад атакаю апынуліся і населеныя пункты Кіеўскай вобласці. Найбольш складаная сітуацыя, кажуць ратаўнікі, склалася ў горадзе Вішнёвае. Там загінулі 3 асобы, 14 атрымалі траўні. Больш за 600 чалавек эвакуявалі, паведамілі ў Дзяржаўнай службе надзвычайных сітуацыяў. Падчас начной атакі на Кіеў сілы супрацьпаветранай абароны не змаглі перахапіць ніводнай балістычнай ракеты. Як паведаміў у эфіры нацыянальнага тэлемарафону прадстаўнік паветраных сілаў ЗСУ Юрый Ігнат, прычына – недахоп ракет-перахопнікаў для комплексаў «Пэтрыят». Пра дадатковыя сістэмы супрацьпаветранай абароны для Украіны пасля чарговай масаванай атакі заявіла старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляен. Паводле яе, гэтае пытанне маюць разглядаць удзельнікі саміту НАТО, які пачнецца 7 ліпеня ў Анкары. У Беларусі пачала працаваць электронная чарга на падачу дакументаў у вышэйшыя навучальныя установы. Выбраць дату і час падачы дакументаў у абраную ВНУ можна на сайце Рэспубліканскага цэнтру кантролю ведаў праз асабісты кабінет абітурыента. Але і жывая чарга без неабходнасці онлайн-рэгістрацыі таксама застанецца. Сама ж падача дакументаў на бюджэт стартуе 12 ліпеня, на платнае аддзяленне 1 жніўня. І выглядае, што менавіта за платнае месцы ў ВНУ сёлета разгорнецца асноўная барацьба. Бо менавіта іх улады скарачаюць апошнімі гадамі. Школьнікаў усё больш заахвочваюць атрымліваць працоўныя прафесіі. Марыя Сысой. Колькасць беларусаў студэнтаў ВНУ спакваля скарачаецца. За 5 гадоў мінус амаль 10%. За гэты ж час паболела моладзі, якая абрала прафесійна-тэхнічную ці сярэднеспецыяльную адукацыю. Паводле лічбаў Белстату, тут рост амаль на 12%. Улады не хаваюць, што цяпер у Беларусі працоўныя рукі патрэбны болей, чым людзі з універсітэцкай адукацыяй. Совместными усилиями организации заказчиков кадров и учреждения образования мы все-таки пытаемся сориентировать наших потенциальных абитуриентов на те рабочие места, которые действительно дадут им возможность реализовываться и получать те компетенции, которые нужны на предприятиях, владеющих новыми технологиями, высокотехнологичным оборудованием. Паводле чыноўніцы, ўжо амаль палова дзевяцікласнікаў абірае паступаць у каледжы. А да 2030 года дзяржава хоча бачыць стабільна не менш за 50%. Гэта значна больш, чым, напрыклад, у краінах Арганізацыі эканамічнай супрацы і развіцця, куды ўваходзіць 38 развітых дзяржаваў свету. Там, десь каля 30%. А школьнікаў выбіраюць навучанне па таких профессиональных дисциплинах. Чаму ў Беларусі больш за 50% яны хочуць? Гэта звязана перадусім з тым, што ўзровень тэхналогій у беларускай індустрыі яны далёка не лепшыя, не перадавыя. Значная нястача кадраў у краіне ўплывае і на вышэйшую адукацыю. Ва універсітэтах актыўна змяншаюць магчымасць атрымаць адукацыю платна на карысць бюджэтных месцаў і мэтавага набору. Калі ў 2020-му на платнае і на бюджэт ВНУ планавалі набраць прыкладна пароўну студэнтаў, то ў 2026-му у лічбах прыёму бачым мінус 43% платных месцаў, а на медычных спецыяльнасцях платныя месцы сёлета амаль зніклі. Вышэйшая адукацыя, яна дае магчымасці, таму людзі і гэтым цікавяцца. І ў дадзеным выпадку галоўнае, каб не было такога прымусу, абавязковасці, каб не заганялі насильно ў гэтыя працоўныя спецыяльнасці. Затое у іншаземцаў у Беларусі болей прасторы для манеўру. Улады надойчы пахваліліся. У нашай сістэме адукацыі істотна расце колькасць замежных студэнтаў. За последние 4 года количество иностранных студентов выросло на 10 тысяч, и сегодня их общее количество составляет 37 тысяч. Безусловно, мы расширяем географию экспорта образовательных услуг. Это страны африканского континента, Юго-Восточной Азии. Безусловно, страны Шанхайской организации сотрудничества. Каждый третий иностранный студент – это Китайская Народная Республика. Зрэшты, набіраць іншаземцаў дзяржаве банальна эканамічна выгадней. Напрыклад, завочная форма па спецыяльнасці фармацыя. У медуніверсітэтах толькі на гэтым кірунку пакінулі платныя месцы для беларусаў. Дык вось айчынныя студэнты плацяць 2000 рублёў за год, у той час як замежнікі 3050, але долараў США. Марыя Сысой, Белсат.
Кіраўнік МЗС Польшчы Радослаў Сікорскі пракаментаваў заяву прэс-сакратара Владзіміра Пуціна Дмітрія Пяскова наконт магчымых расійскіх правакацыяў супраць краінаў НАТО, пра якія, паводле шэрагу еўрапейскіх медыяў, ЗША папярэдзілі Варшаву. Прадстаўнік Крамля заявіў, што гэткія звесткі не адпавядаюць рэчаіснасці. Польскі міністр замежных справаў у адказ нагадаў, што Масква ўжо неаднойчы выступала з падобнай рыторыкай. Dokładnie to samo mówili w tygodniach przed inwazją na Ukrainę. Дакладна тое самае яны казалі за тыдні да ўварвання ва ўкраіну. Яны ж катэгарычна адмаўлялі, што маюць хоць якія намеры напасці на Украіну. Як і раней адмаўлялі, што зялёныя чалавечкі ў Крыме – гэта іхныя войскі. Казалі, што кожны можа купіць сабе зброю ў крамах. Вядома, пакуль Украіна адважна абараняецца і наносіць страты Расіі, Расія не ў стане правесці наступ на захад, у тым ліку на Польшу. І менавіта таму мы дапамагаем Украіне. Расія, аднак, здольная на правакацыі. Калі прадстаўнікі расійскіх уладаў кажуць, што гэтага не будзе, то яны або хлусяць, або маглі адмовіцца ад сваіх намераў у святле нашых папярэджанняў. Палітыка замест навукі. Справаздача, датычная праекту ядравага могільніку ў Беларусі, выклікала пытанні наконт бяспекі будучага аб'екту. Перавагу аддалі найтаннейшаму з магчымых варыянтаў. І выглядае, што замоўцаў больш цікавіць наяўнасць дзяржаўнага сцяга, чым бяспека беларусаў. Што думаюць пра дакумент адмыслоўцы, высвятляў Зміцер Смак. Бяспеку будучага ядравага аб'екту, адказная за яго будаванне беларуская арганізацыя абыходжання з радыеактыўнымі адкідамі, рэкламуе анімацыйнымі ролікамі, створанымі штучным інтэлектам. Маўляў, і рыбам будзе добра плаваць побач з могільнікам, і чулівым птушкам нічога не пагражае. А вось крату ў допуску да небяспечнага аб'екту чамусьці адмовілі. Роліку пра людзей Белра яшчэ не стварыла, затое прадставіла амаль 300-сторонкавы дакумент. С учетом АБВОЗ могут ознакомиться все граждане Республики Беларусь. Але ж простаму чалавеку зразумець справаздачу будзе няпроста. Асноўная частка файлу выявы без распазнанага тэксту, а вось у навуковым асяроддзі справаздача выклікала здзіўленне і занепакоенасць. Абсолютно нечитальна, утрымлівае неверагодную проста колькасць пустога канцелярыту. То бок мэта гэта проста стварыць у неспецыяліста адчуванне некай гіганцкай праробленай працы. Ніякага матэматычнага аналіза там я не ўбачыў. І ўбачылось менавіта гэта толькі жаданне так званых навукоўцаў скінуць усю адказнасць за выбар пляцоўкі сябе на Саўмін. Міжнароднае агенцтва атамнай энергіі патрабуе 4 строгія фазы пры выбары месца для такіх аб'ектаў. У беларускім праекце пакуль ёсць толькі 2 з іх. Уласна, сама канцэпцыя і спіс пляцовак, але няма самага галоўнага – дэталёвай характарыстыкі найлепшай пляцоўкі. Як і раней разглядаюцца Астравецкі, Хойніцкі і Мсціслаўскі раёны. І ніяк не ўлічваецца, што 2 апошнія месцы размешчаныя на значнай адлегласці ад БелАЭС. За 585 амаль 500 кіламетраў адпаведна. Пытанне ёсць і да 3-й пляцоўкі. Яна ўсяго за 3 кіламетры ад станцыі. А ацэнкі, ці зможа працаваць могільнік пасля магчымай аварыі на АЭС, ніхто ў справаздачы не робіць. Нават пасля атакі беспілотнікаў на чарнобыльскі саркафаг і ядравы могільнік у дакуменце няма нічога пра дронавую небяспеку. Пры гэтым канчатковы выбар месца будоўлі аўтары праекту пакідаюць за чыноўнікамі Савету міністраў, што ў сферы радыяцыйнай бяспекі даволі спрэчнае рашэнне. Там вельмі шмат дзіўных такіх тэхнічных рэчаў, накшталт адсутнасці ўліку, напрыклад, кліматычных змен у Беларусі экстрэмальных, вось гэтых, выкарыстанне радыеактыўнага леса для піламатэрыялаў, продаж на піламатэрыялы радыеактыўнага леса. Гэта можа скончыцца тым, што Беларусь ператворыцца ў радыяцыйную пустэчу. Больш за тое, сам праект могільніку найтаннейшы з усіх магчымых. Эксперты называюць яго варыянтам для жабракоў неразвітых краінаў. Замест бяспечнага саркафагу першага класу на сотні метраў пад зямлёй у Беларусі пабудуюць наземны бетонны ангар. Аднак у сацыяльных сетках Белра замест адказаў на вострыя пытанні пакуль толькі ідэалагічныя публікацыі пра Дзень незалежнасці. Зміцер Смак, Белсат. Махляры працягваюць ашукваць праз дзяцей. Чарговай ахвяраю кіберзлачынцаў стала школьніца з Менску. У міліцыю звярнуліся бацькі 10-гадовай дзяўчынкай і паведамілі, што дачка аддала ашуканцам сямейныя ашчаджэнні. Невядомыя патэлефанавалі школьніцы на мабільны тэлефон і пад выглядам працаўнікоў сотавага аператара паведамілі, што для далейшых паслуг
неабходна працягнуць дамову. Дзеля гэтага дзяўчынка назвала суразмоўцаў дату нараджэння, імя і код з СМС. Праз нейкі час ёй патэлефанавалі ўжо псеўдаахоўнікі, напужаўшы, што ад імя школьніцы проводятся незаконные операции. Угрожая привлечь к уголовной ответственности девочку и ее родителей, аферисты потребовали найти в квартире семейное накопление и передать их курьеру для декларирования. Школьница поверила и передала женщине-курьеру более 10 тысяч долларов США. Увечары 5 ліпеня памёр выбітны мовазнаўца, палітык і дыпламат Пётр Садоўскі. Развітанне адбудзецца заўтра, а 9 у зале на вуліцы Сямашкі 8 у Менску. Пахаваюць яго на могілках у Нясвіжскім раёне. Пётр Садоўскі быў дэпутатам Вярхоўнага Савету 12-го склікання і першым амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне. Ён стаяў ля вытокаў сучаснай беларускай дзяржаўнасці і не толькі даследаваў, але і паслядоўна адстойваў беларускую мову. Пётру Садоўскаму было 85 гадоў. Пётр Садоўскі я себе называю, такі мой, як бы сказать, літаратурна нейкі такі грамадскі, ну не псевдонім, мяне так маці называла, скажем так. Гэта ягоная праца над законам аб мовах, які быў прыняты, калі ён яшчэ не быў дэпутатам, але ён уваходзіў у працоўную групу. І, канешне, канцэпцыя міжнародных дачыненняў Беларусі, якую ён распрацоўваў як кіраўнік камісіі Верховнага Савета па міжнародных дачыненнях і знешнеэканамічных сувязях. Я, калі пісаў скаргу на першы прысуд, я ўжо спасылаўся на Канстытуцыю, артыкул 33-35, я, дарэчы, сам яе пісаў, будучы членам Канстытуцыйнай камісіі. А ў жыцці ён быў чалавекам імпульсіўным, шчырым, з вельмі такім дасціпным гумарам, і вось гэтага шчырага Пётра будзе нам усім, канешне, не хапаць. Гей, третю стежачку, бо вяла яна родну межачку. Гей, родну межачку. Жыве Беларусь! Прагулка затрымаецца. Аднайменная карціна Марка Шагала будзе экспанавацца ў Нацыянальным мастацкім музеі да кастрычніка. Лёс знакамітага палатна на бліжэйшыя месяцы вызначылі падчас перамоваў прэм'ер-міністра Александра Турчына з кіраўніком расійскага ўраду Міхаілам Мішусціным. Прагулка прыехала ў Менск з калекцыі дзяржаўнага расійскага музею ў Санкт-Петербурзе ў красавіку. Гасцявая выстава аднаго шэдэўру ў Нацыянальным мастацкім музеі мусіла скончыцца сёння, у дзень народзінаў Марка Шагала. Карціна «Прагулка» лічыцца бадай самай пазнавальнай работаю мастака. На палатне Шагал намаляваў сябе і сваю жонку Беллу Розенфельд. Зборныя Нарвегіі і Англіі складуць чарговую пару чвэрцьфіналістаў чэмпіянату свету па футболе. Зборная са Скандынавіі ў 1/8 аказалася мацнейшай за каманду Бразіліі 2-1. Доўгі час каманды абменьваліся вострымі момантамі, аднак забіць не маглі. Толькі ў апошнія 15 хвілінаў гульні ініцыятыву ўзяў суперфорвард нарвежцаў Эрлінг Холанд. Ён адзначыўся дублем, на які бразільцы здолелі адказаць толькі з рэалізаваным Неймарам пенальці ў апошнія кампенсаваныя хвіліны. Вынік матчу 2-1. Зборная Англіі ў 1/8 здолела зламаць супраціў адных з гаспадароў турніру каманды Мексікі 3-2. Сённяшні гульнавы дзень вызначыць яшчэ дваіх чвэрцьфіналістаў. Іспанія сустрэнецца з Партугаліяй, а зборная Бельгіі будзе супрацьстаяць камандзе ЗША. На чэмпіянаце свету па футболе разгараецца скандал вакол зборнай Злучаных Штатаў. Крыніцы Associated Press і New York Times сцвярджаюць, што Дональд Трамп асабіста тэлефанаваў кіраўніку FIFA Джанні Інфантына.
Амерыканскі прэзідэнт нібыта запатрабаваў перагледзець рашэнне пра чырвоную картку і выдаленне амерыканскага форварда Фаларена Белагана падчас мінулага матчу з Босніяй і Герцагавінай. Пра гэтую ды іншыя замежныя навіны ў наступным матэрыяле. ФІФА сапраўды прыпыніла дзеянне аўтаматычнай дыскваліфікацыі Фаларена Белагана на год, і футбаліст зможа згуляць у наступным матчы супраць Бельгіі. Рашэнне выклікала скандал у футбольным асяроддзі. УЕФА назвала яго беспрэцэдэнтным, а бельгійская футбольная федэрацыя рыхтуе пратэст. Трамп у сваёй сацсетцы Truth Social падзякаваў ФІФА за, цытата, «аднаўленне справядлівасці». Новы вярхоўны лідар Ірану Маджтаба Хамінеін не прысутнічаў на дзяржаўнай цырымоніі пахавання свайго бацькі Аяталы Алі Хамінеі, які загінуў у выніку авіяудараў ЗША і Ізраілю. Афіцыйныя медыі тлумачаць ягоную адсутнасць меркаваннямі бяспекі, але няўдзел у цырымоніі афіцыйнага пераемніка ўзмацніў чуткі пра ягоны крытычны стан пасля ранення. На публіцы Маджтаба Хамінеі не з'яўляўся з моманту авіяудару 28 лютага. Украінскія дальнабойныя беспілотнікі атакавалі Омскі нафтаперапрацоўчы завод, размешчаны за 2500 кіламетраў ад расійска-украінскай мяжы. Улады Расіі пацвердзілі атаку дронаў, але не ўдар па НПЗ. Омскі завод – адзін з найбуйнейшых у РФ, да гэтага часу ён заставаўся недасяжным для ўдараў збройных сілаў Украіны. У анексаваным Крыме адбылося маштабнае адключэнне электраэнергіі. Паводле расійскіх уладаў без святла застаўся амаль увесь паўвостраў. Крымэнерга заявіла, што прычынай стаў, цытата, «вонкавы ўплыў на высакавольтныя сеткі». Паводле кіраўніка сілаў беспілотных сістэмаў Украіны Роберта Броўдзі, у акупаваным Крыме цягам 2 сотняў пашкоджаныя 16 энергааб'ектаў, каб дэмантаваць расійскую тылавую інфраструктуру. Ірына Дарафейчук, Белсат. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш інфармацыі знойдзеце ў сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бабіным. Добрый вечар. Ці можа быць, што дрон, які сёння раніцай заўважылі ў ваколіцах Добрушу, мог разбіцца на тэрыторыі Беларусі? Значыць, гэта што, такіх выпадкаў будзе больш? Пагаворым пра гэта да не толькі з вайсковым аглядальнікам, Сержуком Кідышкам. Запрашаем спадарства. Будуць таксама і іншыя тэмы. Заставайцеся, спадарства, з намі. Спадарства, Лукашенко з'явіўся на публіцы пасля працяглай і невытлумачальнай адсутнасці ў інфармацыйнай прасторы. Палітыка ніхто не бачыў з моманту ягонага вяртання з турне па краінах усходу і візіту перад тым, як скіравацца ў рэзідэнцыю Владзіміра Пуціна на Валдаі. Сітуацыя падагравалася тым, што пасля прылёту ў Беларусь ён прапусціў нават галоўныя ўрачыстасці на Дзень незалежнасці 3 ліпеня, што выклікала хвалю чутак. Аднак сёння ягоны графік выйшаў максімальна насычаным. Галоўнай падзеяй дня для Лукашэнкі стаў ягоны ўдзел у цырымоніі ўшанавання выпускнікоў вайсковых ВНУ і ўручэння генеральскіх пагонаў найвышэйшаму афіцэрскаму складу. У сваёй прамове ён зрабіў жорсткую стаўку на ваенную рыторыку. Галоўным пасылам стала заява, што сур'ёзным фактарам стратэгічнага стрымлівання гарачых галоваў на захадзе было размяшчэнне ў Беларусі расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік» і тактычнай ядравай зброі. Чарговы раз абвінаваціўшы еўразвяз у мілітарызацыі, Лукашенко падкрэсліў, што Беларусь не хоча вайны, а беларускія вайскоўцы не будуць адпраўленыя на, цитата, украинскую бойню. Это плохо, что война идет в Украине. Мы сторонники мирного разрешения вопросов. Но, как я сказал, партия войны, международная партия, этого не хочет.
Пры гэтым ён дадаў, што краіна не будзе схіляць галаву перад нейкім ворагам. А крыху раней Александр Лукашенко прыняў з дакладам свайго старэйшага сына Віктара, які ўзначальвае Нацыянальны алімпійскі камітэт. Яны абмеркавалі крызіснае пытанне ў беларускім спорце, у прыватнасці ў хакеі, а таксама працу спартовых чыноўнікаў ва ўмовах міжнароднай изоляцыі. Але самай нечаканай стала неспартовая частка дакладу. На Віктара Лукашенку вісіць асобная дзяржаўная задача – куратарства стратэгічных эканамічных праектаў у Амане, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах і краінах Афрыкі. У студыі з'явіўся Сержук Кідышка, вайсковы аглядальнік, сузаснавальнік паспалітага рушэння. Добрый вечар, спадар Сержук. Добрый вечар. Добрый вечар. Хацелі б пачаць нашу размову вось гэтай невытлумачальнай адсутнасцю Александра Лукашенка ў інфармацыйнай прасторы. Кажуць, што там яму было, магчыма, і кепска пасля гэтай паездкі, што яго ледь там не адкачвалі ад усяго. І тут адразу ж ён як бы з месца ў кар'ер пачаў адразу казаць, які кепскі захад, пра тое, што ён не пашле нікога на вайну, але з іншага боку вось казаць, што там у нас, калі што, ёсць ядравая зброя і арэшнік, нейкія нестыкоўкі, не? Так, я паглядзеў матэрыялы, якія даступныя на тэлеграм-канале Пула Першага. 5 альбо 10 секунд наконт таго, што ніхто вас нікуды не пашле, і пасля 10 хвілінаў наконт таго, што арэшнік, зброя, вы ж разумееце, псіхалогія, яна все выдае. Калі ты крышачку людзям абяцаеш, што яны не будуць ваяваць, а пасля 10 хвілінаў распавядаеш пра тое, што мы маем зброю, у разе чаго мы ого-го, то зразумела, што гэта хлусня. Наконт таго, што яго не было, так, ведаеце, гэта ж не першы раз. Мы кожного разу абмяркоўваем, куды ж ён падзеўся. Пасля ён з'яўляецца, як фігара там, фігара тут, так, умоўна. Все з ім добра. Мы кожнага разу чакаем, што ён будзе хворы і ледзь не паміраць, і ён выязджае на каньках. Вось. Хіба што ў гэтай сітуацыі мы кажам пра тое, што ён упершыню за амаль 30 гадоў не з'явіўся менавіта на святкаванні Дні незалежнасці 3 ліпеня. Тут зараз супала ж шмат чаго, і гэта ультыматум Зеленскага, калі ён з'ехаў, фактычна, можна сказаць, кінуў краіну. Хаця, канешне, зараз все спакойна, можна вяртацца. А калі ты вярнуўся, трэба ж неяк патлумачыць, дзе ты быў, узнагародзіць сваіх бліжніх, каб не было хваляванняў. І, пабачылі вартасць гэтага свята 3 ліпеня для яго, для самого. Тут же была нагода, сын скончыў універсітэт, добры бацька паказаў, што для яго важнее. Вось. На ваш погляд, чаму Александру Лукашенко даводзілася яшчэ сёння раз падкрэсліць, што ніхто беларускіх вайскоўцаў не збіраецца адпраўляць на вайну ва ўкраіне? Хаця, в прынцыпе, ён раней таксама казаў, што мы ваяваць не збіраемся, што калі што, проста будзем тут, маўляў, бараніць сваю зямлю. Я заўсёды параўноўваю са сваім жыццёвым досведам, і я служыў вельмі даўно, ў 94 годзе, і таксама па Канстытуцыі нас нікуды не маглі адправіць, але ж нашу дывізію рыхтавалі да Чечні, якраз першая чеченская кампанія была. Таму яму верыць нельга, вось, ввогуле. І тое, што ён кажа, як старэйшае пакаленне мае досвед, як камуністычныя газеты чытаць паміж строчак, і калі Лукашенко кажа, што чагосьці не будзе, то, магчыма, і адбудзецца штосьці. Як і расіяне, якія казалі, што не будзе вайны ва ўкраіне, мы бачым, вайна ідзе. І трэба звярнуць папросту на гэту ўвагу, на тое, што такія месаджы, як бы ніхто не запытваў, умоўна, патлумач, павіншуй всіх са святамі, з узнагародамі, навошта ты пра гэтую вайну? Но кожнага разу чытаецца адна і тая ж самая мантра. Мы ні на каго нападаць не будзем, но в выпадку чагосьці мы адкажам. Спадар Сержук, акурат мы сёння ў нашых гледачоў пытаемся, ці на іхную думку пашле Лукашенко беларусаў на вайну з Украінай. І самы папулярны адказ, 51%, будзе выкручвацца да апошняга. На другім месцы пашле, калі Путін прыцісне, амаль 30%, і 12% не, бо небяспечна для улады. Вот на вашу думку, калі сыходзіць з меркавання нашых гледачоў, што будзе выкручвацца да апошняга, што можа стаць гэтым апошнім, на вашу думку? Па-першае, трэба сказаць, напэўна, што гэтыя ўсе 3 варыянта з самого пачатку вайны, вось мы гэтыя варыянтамі заўсёды як бы аперуем. То бок, нічога не мяняецца. І таму трэба папросту зараз глядзець на рэальны стан рэчаў. Ці можа быць гэта зараз? Апошнім, як вы запыталіся, можа быць все, што заўгодна. Сучаснай мовай кажучы, гэтым
триггером, что будет им. Мы не можем нават ведаць. Мне падаецца, Лукашенко сам не ведае. Мы бачили, калі да яго прыязджаў, напрыклад, Лавроў, і Лукашенко запытываў Лавроў: ну распавядзіце мне, што там Владимир Владимирович, што бок Лукашенко сам часам не ведае, што ад яго запатрабуюць. Ён спрабуе па сітуацыі неяк выйсці. Вось. Трэба зараз папросту не гадаць на кафейнай гуще, як мы ўсе любім, куды ён паехаў, што будзе, а папросту на рэальны момант падумаць, ці можа быць бліжэйшым часам гэта пачатак гэтай вайны і удзел беларусаў, я маю на ўвазе вайне. І з таго, што я бачу, камунікуючы са сваімі калегамі, інфармацыю, якую атрымліваю, што бліжэйшы час беларусы не будуць цягнуць вайну. З Беларусі бліжэйшы час не будзе агрэсіўных дзеянняў. А то, што Лукашенко, вось яго такая агрэсіўная рыторыка, гэта ён папросту спрабую трымацца в фарвацері сучаснага нагнетання з усіх бакоў в рэгіёне рыторыкі з боку Украіны, Расіі, нават Польша зараз цягнуць, разумееце, ідзе агульнае нагнетанне. Лукашенко... Гэтая рыторыка, яна дапамагае яму аб'яднаць сілавікоў вакол сябе? Ён працуе зусім іншымі механізмамі. Рыторыка тут не пры чым, бачыце, узнагароды дзяржаўныя, умоўна кватэры, умоўна, як і ў 20-м годзе было, пакуль все пратэстуючыя былі в нейкай эйфарыі, што будуць змены, Лукашенко ездзіл па вайсковых частках, раздаваў кватэры, пасля падаўлення пратэстаў раздаваў узнагароды, раздаваў, то бок ён трымае сілавікоў на матэрыяльным забеспячэнні. А з іншого боку, сілавікі гэтага нідзе не возьмуць. А войска вельмі проста працуе, умоўна. Ёсць загад, ёсць заробак, все, выконваем загады таго, хто іх аддае. Скажите, а вось такая ситуация, что падчас вось гэтага нарастання гэтага напружання паміж пагрозамі Владимира Зеленскага знішчыць ретранслятары на тэрыторыі Беларусі, Лукашенко плануе нейкую сваю камандзіроўку, едзе да Владимира Путіна, потым едзе ў азіяцкае турнэ. Якія могуць быць настроі ўнутры беларускага войска? Ці гэта не дэматывуе вайскоўцаў, што галоўнакамандуючы падчас вось такіх крызісаў проста пакідае краіну? Я думаю, як былы вайсковец, я могу сказать, что, конечно, мы все на чалавечым нейкім сваіх гарызантальных сувязям гэта все абмяркоўваем. Памятаеце, умоўна было відэо з пратэстаў 20-го года, калі Лукашенко бег с аўтаматам без ражка, і было відэо, калі амапаўцы стаялі на гэтых рубежах і смяяліся. Гляжі, кажа, кольку апранулі ў бронекамізэльку. То бок яны паміж сабою не смеюцца, яны все гэта разумеюць. Но зноў жа, заробак, контракт, кватэры, што яны зробяць, гэтыя вайскоўцы, разумееце? І умоўна ж Лукашенко ж вярнуўся, паказаў, што не, ездзіў па справах, все, я тут, я на месцы. Калі б умоўна ён з'ехаў і не вярнуўся, тады было б аб чым размаўляць. А так все працягвае так, як і было раней. Разам з тым, Расія працягвае сваю палітыку, вось, я маю на ўвазе абароны, так скажем, нейкай умоўная абарона ад украінскіх дронаў. Не варта добра гэта атрымоўваецца у Масквы, бо зараз ведаем, што ўжо ажно да Омску дасталі гэтыя удары, і мы б хацелі вам паказаць акурат, як сёння выглядала сітуацыя ў Омску, дзе упершыню беспілотнікі атакавалі найбуйнейшы ў Расіі нафтаперапрацоўчы завод. Давайте поглядим и вернемся до нашей размовы. А, вон третья загорелась что-то. А можешь продавать машину, нефтезавод наш горит. О, долетел. Это беспилотник, девочки. Попрошу тебя, чтобы солнце пело, попрошу тебя, чтобы море пело. Кого попали? Ой, ой, бабушки мои. Ой. По всему городу прям ебать связь. Закрыли у нас что-то аэропорт полностью, короче. Ну и все. Кожны дзень дальнабойныя санкцыі Украіны працуюць. Вось калі беларускія вайскоўцы глядзяць на гэта і могуць уявіць сабе карціну пылаючага мазырскага альбо нават наваполацкага нафтаперапрацоўчага завода, якія могуць быць настроі, якая можа быць рэакцыя, што вось, сапраўды бачаць, што Расія не самая вялікая і самая моцная армія ў свеце. Так яны ж даўно гэта ведаюць. З 22-го года было бачна, калі расійскае войска стаяла ўжо амаль што ўвайшло ў Кіеў, а пасля мы ж ведаем. Я хацеў пра гэта сказаць, што
мы ўжо не раз на эмоцыях як бы ацэнілі сітуацыю, што як бы ідзе пералом і магчыма на карысць Украіны. Згадайце, і гэта эйфарія, калі адкінулі наступ ад Кіева, а па выніку вайна расцягнулася на колькі гадоў ужо пасля гэтага, так? І кожны украінскі наступ мы прымаем з такім воодушевленнем, а умоўна расійскі бок пасля перастройваецца. І тут трэба разумець спецыфіку расійскага ромузума, расійскага войска і ввогуле гэтага менталітэту. Вось гэтым хіба ёсць заходніх палітыкаў, што яны не разумеюць, што тыя народы, якія проживаюць на той тэрыторыі, у іх адбываецца рост пасля вельмі моцнага крызісу. Умоўна тое, што яны зараз, ось, украінцы, мы як бы ўсе рады таму, што такое адбываецца, але ж не трэба впадаць в эйфарію. Рускія вельмі добра вучацца. І хутчэй за ўсё, яны будуць пераходзіць на нейкія энергазамяшчальныя тэхналогіі, што тычыцца зброі, магчыма, Кітай будзе дапамагаць, разумееце? Тое, што мы спадзяемся, што насельніцтва, ось, якое стаіць у гэтых чэргах за палівам, што нейкае, можа, паўстанне будзе, Нема спадзявання, ну гэта тое самае, як мы спадзяваліся ў 20-м годзе, калі выходзілі тысячы, наши сотні тысяч суграмадзян, нам падавалася, што ўсё. Вось. А выніку спецслужбы пасля гэта ўсё як бы схлопваюцца, гэта пратэсты в Расіі. Разумееце, на жаль, у іх рост адбываецца пасля таго, як яны дашлі да самого дна. Да дна яны яшчэ не дашлі. Трэба яшчэ пачакаць. То бок на коней, там на ровары ўсе масава не пераселі? З імі у іх, я так, можа быць, сказаў пра іх рост. Я бы не хацеў, каб ён адбыўся, но мы ж бачым, глядзіце, колькі нам казалі ўжо, што ў расійцаў няма ракет. Но мы бачым, што не скончыліся гэтыя ракеты. І дроны, яны ўсё перебудоўваюць, яны вельмі добра вучацца. І я кажу па словах маіх знаёмых, якія ваююць, якія рэальна бачаць. Я калі слухаю тое, што мне кажуць людзі, мне самому становіцца сумна, таму што я бачу просто перспектывы вайны без канца. Вось, вайна. Спадар Сержук, я б хацелі звярнуць увагу на дрон. Вось выданне «Флагшток» паведамляе, што учора над Гомельшчынай быў заўважны такі дрон. І сёння, маўляў, у ваколіцах Добрушу ў Гомельскай вобласці таксама быў чутны выбух. Ужо вось нашы журналісты праверылі, што ён не кіраваўся расійскімі рэтрансляторамі. Сапраўды яны не працуюць на тэрыторыі Беларусі. Ці гэта значыць, што цяпер такім у адвольным парадку гэтыя дроны могуць залятаць з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, не скіроўвацца ўжо на тэрыторыю Украіны, бо імі не кіруюць гэтыя рэтрансляторы, і папросту падаць на тэрыторыі Беларусі ў любым месцы? Так можа быць, таму што тут, конечно, трэба запытваць у спецыялістаў больш вузкай спецыялізацыі. Тое, што я чытаў, гэтыя рэтрансляторы дапамагаюць перамяшчэнню вялікіх колькасці дронаў. Неяк там сістэма так звязана, што калі расейцы пересталі карыстацца Старлінкам, то яны выбудовалі такую сістэму, што з дапамогай рэтранслятораў і вялікай колькасці дронаў яны неяк уваходзяць в резонанс і самі себе каардынуюць. А мы зараз размаўляем пра адзінічныя дроны, якія насамрэч мог бы проста влецець на тэрыторыі Беларусі, не звязаны з гэтымі рэтрансляторамі. Рэтрансляторы адключаны, ніхто іх не знішчаў, яны проста выключаны. Менавіта пра рэтрансляторы, калі мы кажам, то ўзгадваем патрабаванні Зеленскага менавіта пра адключэнне гэтых рэтранслятораў, але сярод патрабаванняў таксама гучала і не дапамагаць палівам Расіі. Тым не менш, гэта сітуацыя працягваецца. На вашу думку, на такі крок Лукашенка пойдзе ці не? Мы ж не ведаем, яны ж самі пра гэта гучаць, што існуюць нейкія каналы перамоў, пра якія ніхто не ведае. Адна справа тое, што кажа публічны палітык, а іншая справа, што адбываецца насамрэч. Рэтрансляторы ж адключаны, они ж не знішчаны, а Зеленскі казаў іх знішчыць. Это по такой информации, якая гуляе ў сетках. Таму я не могу вам адказаць адказы Лукашэнкі. Вельмі хитрый человек, вельмі хитрый, і вось вы самі нават в эфирах его называеце палітыкам. Я не лічу его палітыкам, напрыклад, але ж трэба лічыцца з тым, што неяк выжывае в любой сітуацыі. Незразумела, калі ж адбудзецца той момант, калі мы пабачым, як это все скончыцца. Разам з тым, вось кажуць увесь час пра пагрозу ўварвання Расіі ў адну з еўрапейскіх краінаў, у адну з краінаў НАТО. Апошнім часам вось выданне «The Telegraph» казала пра Польшу. Папярэджвалі і прэм'ер-міністра Польшы, і цяпер вось акурат выказваўся міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі пра тое, што не трэба, маўляў, звяртаць увагу на тое, што кажуць там у Крамлі, там Пяскоў, Пуцін і ўсё такое, яны тое самае казалі перад уварваннем ва Ўкраіну, што ніхто не збіраецца з гэтай Украінай ваяваць, да што вы, мы самыя мірныя людзі, калі, канешне, там нас не справакуюць. І тут пытанне таксама заўсёды кажуць, што Беларусь можа таксама ў гэтым сцэнарыі ўварвання паўдзельнічаць.
Вы уже казалі пра тое, што і Александр Лукашенко, і беларускае войска не гатовы да такога ўварвання. А тэарэтычна Расія ці можа, улічваючы вось гэтыя ўсе праблемы, которые зараз мы назіраем, і тым не менш пра захаванне той сілы, якая яшчэ ёсць у Крамлі, зрабіць такі сцэнарый правакацыяў альбо беспасярэдняга ўварвання ў адну з краінаў НАТО? Ну, конечно, можно. Но всю историю Российской империи, Советского Союза, после теперешней России, все эти конфликты начинались с провокации. Вось. И, например, зараз есть информация, что с боку Беларуси на пограничных территориях вельмі шмат туристов приезжает, российских. А туристы складаюцца з картографов, з географов, якія ацэньваюць межы, территорию, разумеется. То же самое было перед тым, як Крым адхапалі. Усе, дзе расейцы пасля праводзілі тэрыторыі, яны прыязджалі, навукоўцы збіралі інфармацыю, пасля ее аналізавалі вайскоўцы, і пасля мы мелі нейкіх зялёных чалавечкаў у Крыме, там яшчэ штосьці. То бок, все, што заўгодна можа быць, войскі перакінуць вельмі лёгка, і тое, што вось якраз Сікорскі сказал, он якраз адраз якраз кажа з адваротным сэнсам, што трэба звяртаць увагу на такія заспакаенні, што нічога не будзе. Вось. Но тут трэба разумець, што чым розніца між сістэмамі Расіі і Беларусі і сучаснай Европы. Тут же мы бачым реальную палітычную конкуренцию, жыццё, дзейнасць, выбор, разумеется. А з таго боку мы бачым тоталітарныя режимы, якія попросту умоўна сидзіць Путин альбо Лукашенко и думает, я вас всех переживу с вашими выборами, с вашей внутренней палітычнай барацьбой, бачыце. И вось на гэта можа ўплываць то, што ў Польшы Сікорскі кажа одно, ему супрацьстаяць іншыя палітычныя сілы. І яны тут спрабуюць неяк дамовіцца. З таго боку, я маю на увазе Россия, Лукашенко, Беларусь, там все як бы мы сказали, вы зрабілі. І чалавечае жыццё там нічога не каштуе. Европа цэніць чалавечае жыццё, Европа цэніць свой комфорт. І еўрапейцы шмат якія баяцца нават падумаць пра гэту вайну, а ўжо час пра гэта думаць. Сапраўды так, неспакойныя часы, а разам з гэтым мы будзем спадзявацца на лепшае. Сяржук Кідышка, вайсковы аглядальнік, сузнавальнік паспалітага рушэння быў у нашай студыі. Ну і да нашай другой тэмы. Спадарства Міністэрства адукацыі пахвалілася рэкордным ростам колькасці замежных студэнтаў у беларускіх ВНУ, аднак на гэтым фоне ў краіне імкліва падае колькасць айчынных навучэнцаў з вышэйшай адукацыяй. Пакуль замежнікам прапануюць прэстыжныя медычныя і тэхнічныя дыпломы, беларускую моладзь мэтанакіравана выштурхоўваюць у прафесійна-тэхнічныя каледжы, каб хутчэй закрыць катастрафічны дэфіцыт працоўных рук. Як заявіў міністр адукацыі Андрэй Іванет, за апошнія 4 гады колькасць замежнікаў ва універсітэтах вырасла на 10 тысяч і дасягнула 37 тысяч чалавек. Кожны трэці такі студэнт прыязджае з Кітаю, таксама ў лідарах краіны Афрыкі і Шры-Ланка. Паводле міністра, пасля якаснай вучобы яны вяртаюцца дамоў і робяцца, цытата, народнымі пасламі Беларусі. Аднак афіцыйная статыстыка для саміх беларусаў выглядае зусім інакш. За апошнія 5 гадоў колькасць айчынных навучэнцаў на бакалаўрыяце абвалілася ў 4 разы. Затое планамерна расце набор у прафесійна-тэхнічныя установы. Улады плануюць да 2030 года адпраўляць у каледжы адразу палову ўсіх дзевяцікласнікаў. З намі на сувязі Андрэй Лаўрухін, намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння ў пытаннях адукацыі і навукі. Спадар Андрэй, добрый вечар. Добрый вечар. Як на ваш погляд, вось Беларусі ўдалося за 4 гады... Ці чуеце нас, спадар Андрэю? Зараз чую. Дякую. Як на ваш погляд, вось удалося за 4 гады Беларусі нарасціць колькасць замежных студэнтаў ажно на 10 тысяч чалавек, і наколькі это, ну, вось вялікая лічба, на ваш погляд? Ну, сапраўды, тут, канешне, тое, што вырваўся Туркменістан ізноў з 3000 до 8 амаль там, да? Гэта значыць, што хутчэй за ўсё адноўлена пагадненне асабістае паміж Лукашэнкам і новым Туркменбашы. Значыцца, інакш не было раней і няма і не будзе далей. То бок так не бывае, што раптам, значыцца, студэнты з Туркменістана самі па сабе прыехалі ў такой колькасці. Хутчэй за ўсё гэта адноўлена пагадненне між асобамі, між прэзідэнтамі Беларусі і Туркменістана. Вось. Ну і безумоўна спрацавала, канешне, тое другое, што другую страку займае Кітайская народная рэспубліка, стасункі адпаведныя.
І вось праца у Афрыцы, Шры-Ланка там займае таксама лідарскія пазіцыі, медычная адукацыя сапраўды запатрабавана. Вось так я бы першыя такія, чыннікі замежных краін менавіта растлумачыў. І, канешне, другое тое, што сапраўды колькасць адносна агульнай колькасці ўсіх студэнтаў, яна павялічылася яшчэ і таму, што беларускіх студэнтаў стала значна менш ісці ў вышэйшыя навучальныя установы, і большасць пайшлі ўсё ж такі сапраўды перанакіроўвае дзяржава у прафесійна-тэхнічныя і спецыяльныя сярэднія адукацыйныя установы. То бок гэта улады пастараліся, каб беларускія абітурыенты ў большай частцы ішлі, паступалі ў каледжы, ў прафесійна-тэхнічныя вось такія сярэднія установы, так я разумею, а не это проста само жаданне моладзі. Безумоўна, гэта я б так сказаў, што тут некалькі чыннікаў, не бывае так, што толькі адзін, але ўлічваючы такія моцныя інструментары, які маюць дзяржава, і тое, што большасць увогуле ўсіх навучальных устаноў на ўсіх узроўні дзяржаўныя, канешне, гэты самы галоўны чыннік і фактар, што дзяржава вельмі зацікаўлена ў тым, каб навучанне было скарочанае, хутчэй моладзь выходзіла на працу, на рынок працы, і затыкала тыя дзіркі менавіта ў працоўных спецыяльнасцях, на які вельмі вялікі запыт, які вельмі вялікі дэфіцыт. Таксама у сувязі з адтокам, з дэмаграфічнымі праблемамі і ад'ездам вельмі вялікай колькасці людзей пасля 2020 года з палітычных матываў. Вось, гэта адзін найбольш моцны, на мой погляд, чыннік, але ёсць і другі, звязаны з тым, што самі бацькі, прабачце, у гэтым узросце вырашаюць бацькі па большай частцы. Ёсць моладзь, яна жадае нешта, але ўсё ж такі бацькі. Бацькі, я лічу, што ёсць і гэты фактар расчаравання вышэйшай адукацыі. Яно доўгае, яно незразумела, чым скончыцца, якая праца, ці знойдзе чалавек працу, і ў прынцыпе вось гэты таксама з'яўляецца чыннік расчаравання вышэйшай адукацыі. Значыцца, у адрозненне ад замежных студэнтаў, якім распавядаюць і прадаюць такой вось высокаякасны прадукт беларускай вышэйшай адукацыі, тыя, хто жыве ў Беларусі і ведаюць са свайго досведу і асабіста, якая якасць вышэйшай адукацыі, не надта гэтым задаволены і разумеюць, што гэта толькі рэкляма такая. Вось наіўныя людзі могуць верыць у тое, што... І, дарэчы, так, медычная, можа, яшчэ і не самая горшая адукацыя, што тычыцца астатніх накірункаў, хаця і ў медычнай нават таксама пагоршылася за апошнія некалькі год, пасля 2020 года, калі з'ехалі таксама выкладчыкі з медычнага універсітэту. І апошняе сапраўды тое, што ўсё ж такі адпрацоўка, напрыклад, карацейшая, калі вы сканчаеце коледж ці, прафесійна-тэхнічную установу адукацыйную, там не трэба адпрацоўваць 5+ гадоў. Вось, і там можна менш адпрацаваць, год. Вось, і гэта значыць, што вы адчуваеце сябе больш мабільнымі і свабоднымі пасля таго, як вы сканчаеце прафесійна-тэхнічную альбо спецыяльную сярэднюю установу адукацыі. Гэта таксама з'яўляецца чыннікам. Святар Андрэй, але ці не будзе такая сітуацыя, што школьнік, які хацеў бы ўсё ж такі атрымаць вышэйшую адукацыю, але, як вы кажаце, улады ўсімі сіламі намагаюцца зрабіць так, каб замест вышэйшай адукацыі ён выбраў каледж, але ўсё ж такі яго больш цікавіць вышэйшая адукацыя. Пры немагчымасці рэалізаваць гэтае жаданне ўкраіны будуць выбірацца замежныя, не заўсёды еўрапейскія, а можа быць і расейскія вышэйшыя навучальныя установы. Безумоўна, гэта натуральна так. Дарэчы, пасля атрымання першай адукацыі бескаштоўнай,
вы толькі маеце магчымасць на платнай аснове. І тады, калі вы бачыце кошты беларускія таксама, нават калі яны танныя, тым не менш, ну, вы будете ўжо абіраць, можа, і іншую краіну, сапраўды. Так, менавіта гэта. Ўсё роўна запыт на вышэйшую адукацыю ёсць, і ён і па інерцыі, і новай генерацыі бацькоў, якія чакаюць ад вышэйшай адукацыі, ну, больш такі, значыцца, выбух, да, такі водгук і атрыманне вышэйшай адукацыі, калі адчыняе дзверы на глобальным рынку працы, гэта значна лепш, чым вось быць, таўчыся толькі на беларускім немаленькім рынку працы. Таму, канешне, безумоўна, вось такое звяртанне да замежных вышэйшых устаноў будзе гэта павялічваць, безумоўна. А калі мы кажам вось пра вопыт замежных студэнтаў, якія вучацца ў Беларусі, не будзем прыводзіць тут у прыклад вопыт іранскай студэнткі медычнага універсітэту, якую за крытыку рэжыму аятолаў дэпартавалі з Беларусі. Гэта гісторыя атрымала вялікі рэзананс у медыа прасторы. А разам з тым, вось міністр Іванец кажа, што гэтыя студэнты, якія адвучыліся тут у нас, у Беларусі, вяртаюцца потым да сябе на радзіму і прамуюць Рэспубліку Беларусь і беларускую адукацыю. Наколькі ввогуле вось у такіх краінах, якія папулярныя у беларускіх навучальных установах, то бок маецца на ўвазе студэнты з гэтай краіны, наколькі ў іх ввогуле папулярна прамоцыя беларускай адукацыі? Ну, ведаеце, для краін Афрыкі, напрыклад, Беларусь гэта сапраўды Еўропа. Усё залежыць ад той краіны, ад кропак адліку, да, вось як у тэорыі, значыцца, вось такой относительности Эйнштейна. Што мы бярэм за кропку адліку? Вось калі мы бярэм краіны, для якіх Беларусь гэта Еўропа, то, канешне, стварыць міф пра высакаякасную беларускую адукацыю вельмі лёгка. Але нават калі мы паглядзім на Расію, то мы ўбачым, што колькасць студэнтаў з Расіі, якія прыязджаюць навучацца ў Беларусь, значна менш. Яна менш за 2000. Пры гэтым, звярніце ўвагу, што штогод Беларусь выдзяляе 860 квотных месцаў для бескаштоўных са стыпендыямі для расіян. Дарэчы, у параўнанні з Расіяй, якая выдзяляе там, да, штогод 1300, але розніца у папуляцыі ў 15 разоў большая. І адносна таксама вось і студэнтаў колькасць адпаведная. То бок тут мы бачым, што насамрэч запыт і такая імідж беларускай адукацыі залежыць ад краіны, з якой прыязджаюць студэнты. Но цалкам, тым не менш, трэба прызнаць тое, што, канешне, студэнты, якія выходзяць з навучальных устаноў, атрымоўваюць такую адукацыю, якая дазваляе ім стаць медыкамі, напрыклад. Гэта, канешне, вельмі моцная прамоцыя беларускай якаснай адукацыі. Ну, калі сапраўды гэтыя ўрачы пасля вяртання яны там больш лечаць, чым калечаць. Мы ж гэтага не ведаем дакладна. Вось. І таму тут трэба ставіцца да кожнага такога студэнта, праглядаць яго лёс кар'ерны, ці паспяховы ён, ці наадварот. Вось. Ну, вось таму тут агулам нельга, здаецца мне так, вызначаць і ацэньваць беларускую адукацыю. Разам з тым, калі мы глядзім на вось гэтае рэзкае падзенне ў 4 разы колькасці навучэнцаў першай ступені, маецца на ўвазе на бакалаўрыяце, так, у Беларусі, то яно скарацілася з 2020 года ў 4 разы да 69 тысяч у 2025 годзе. Пры гэтым замежных студэнтаў там падаецца больш за 35 тысяч у Беларусі. Ці наступіць момант, калі вось замежных студэнтаў будзе столькі ж, як і беларускіх, альбо нават замежных студэнтаў, ну вось у магчымасці таго, што дзяржава хоча, напэўна, больш грошай атрымоўваць, так, ад адукацыі, і замежныя студэнты гатовыя плаціць за беларускую адукацыю, зраўняецца?
Ну, залежыць ад таго, як зраўняецца, да? За кошт чаго? За кошт таго, што беларускіх студэнтаў стане менш, до 38, зараз там 37-38 тысяч, значит, замежных студэнтаў, да? Ці за кошт таго, што замежных студэнтаў стане больш, до 60 там з чымсьці, да? Вось ад гэтага залежыць, канешне, значит, ну, такія вывады, які мы можам рабіць. Канешне, у прынцыпе, вялікая колькасць замежных студэнтаў гэта добра. Гэта не толькі грошы якія, а сапраўды кожны з такіх студэнтаў пры умове, што гэта сапраўды якасная адукацыя, якая дае такі добры паспяховы кар'ерны шлях таму ці іншаму студэнту, і калі яны, напрыклад, становяцца вядомымі врачамі, фізікамі, навукоўцамі, палітыкамі ці культурнымі дзеячамі, яны сапраўды выступаюць вось такімі амбасадарамі беларускай адукацыі. Вось. Но для гэтага трэба сапраўды, каб гэтая вось адукацыя, яна неяк так дапамагла стварыць гэты кар'ерны шлях. Але вось так, з пункту гледжання самой краіны, унутры яе, безумоўна, вось гэтая спроба затыкаць дзіркі і такім чынам перанакіроўваць моладзь з вышэйшай адукацыі на сярэднюю і прафесійна-тэхнічную, ну, яна будзе так ці інакш мець наступствы, што вышэйшая адукацыя гэта эліты. Да? Не толькі палітычныя, а ў прынцыпе, ось вышэйшы слой грамадства, прафесійнага, такога чалавечага капітала, так скажем, да? І калі Беларусь вось так зніжае колькасць нават такіх людзей, якія атрымалі вышэйшую адукацыю, то, канешне, яна памяншае вось гэты чалавечы капітал сваіх элітаў, і гэта будзе, безумоўна, у такой, ну, канешне, не сёння на заўтра, але ў перспектыве некалькіх гадоў, некалькіх выпускаў асабліва, гэта будзе так ці інакш адбівацца негатыўна. На тое, што наўпрост у грамадстве будзе менш беларусаў, якія маюць вось такі сімвалічны капітал, звязаны з вышэйшай адукацыяй. Ну так, гэта сапраўды ўжо паступова назіраецца. Спадар Андрэю, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Андрэй Лаўрухін, намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння у пытаннях адукацыі і навукі, быў з намі на відэасувязі. Настаў час для нашай традыцыйнай рубрыкі «Дайджэсту рэгіёнаў», альбо «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім у супрацы з выданнем БГ Медыя. І пачнем з горадні, дзе 3 ліпеня ўрачыстае адкрыццё скверу на вуліцы Дарвіна абярнулася іміджавым скандалам для мясцовых уладаў. Падчас свята старшыня гарвыканкаму Андрэй Хмель на камеру паабяцаў мясцовай жыхарцы добраўпарадкаваць Томінскі лес. Чыноўнік заявіў, што гэтага раней не было ў планах, але ён знойдзе магчымасці асабіста. Аднак у той жа дзень выявілася, што рэканструкцыя гэтага лесу ўжо даўно афіцыйна запланаваная. Это пацвердзіла кіраўніцтва раёну ў дзяржаўнай прэсе. У сацыяльных сетках гарадзенцы адразу назвалі такі дыялог з народам танным спектаклем і нагадалі чыноўнікам пра дзесяткі рэальных і дагэтуль нявырашаных праблемаў у горадзе. А ў Берасці 3 ліпеня на рацэ Мухавец пачаліся выпрабаванні першага беларускага прагулачнага катамарана з электрычным прывадам. Судна вагою 4 тоны і максімальнаю хуткасцю 20 км за гадзіну пабудаваў завод «МАС-МАН». Улады вобласці адразу назвалі праект драйверам рачнога турызму. Аднак у сацыяльных сетках прэзентацыю сустрэлі іроніяй. Беларусы крытыкуюць састарэлы дызайн, масіўныя рубкі і вельмі сціплыя характарыстыкі. Акрамя таго, незалежныя журналісты высветлілі, заяўлены тэхналагічны прарыў шмат у чым абапіраецца на расійскі досвед. Асноўныя тэхналогіі і дакументацыю для адраджэння караблебудавання забяспечвае кампанія з Ніжняга Новгараду, што ператварае беларускія заводы хутчэй у зборачныя пляцоўкі. У пачатку ліпеня ў Маладзечні на вуліцы Машэрава выбухнуў экалагічны канфлікт. Прыватнае прадпрыемства «Кропка апоры» выставіла ультыматум невядомым, якія стварылі каля іх вытворчага корпусу маштабнае незаконнае сметнішча.
Кампанія набыла і аднаўляе тут стары будынак. Але днямі нехта таемна прывёз сюды горы будаўнічага смецця, гнілыя дошкі і старыя аўтамабільныя апоны. Каб ліквідаваць гэты сметнік, патрэбная рабочая, спецтэхніка і сур'ёзныя выдаткі на сартаванне. Прадпрыемства ўжо ўсталявала відэаназіранне і пакуль спрабуе развязаць пытанне мірна праз заклік у сацыяльных сетках да сумлення. Дырэктар кампаніі падкрэсліў, хоць адкіды і выкінулі на гарадской зямлі, уладальнік сметніку мусіць прыбраць яго добраахвотна, інакш справу перададуць у міліцыю і парушальніку пагражае буйны штраф. Спадарства, наш эфір падышоў да свайго лагічнага завяршэння. Дзякуем вам за ўвагу і каментары ў онлайн-трансляцыі, таксама за галасаванне. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Зычым спадарству добрага вечара. Пакуль.